210 паветраных цэляў накрылі фактычна ўсе рэгіёны нашых паўднёвых суседзяў. Пуцін паказвае, што ўмее найлепш забіваць. І гэта таксама адказ канцлеру Нямецчыны Олафу Шольцу на ягонае тэлефанаванне ды ўсяму дэмакратычнаму свету. Заліваць крывёй да пары, пакуль не дасягне свайго, і калі Дональд Трамп гаворыць пра дыпламатыю, то няхай пачуе лямант параненых і родных забітых, тых, хто страціў свае дамы. Вітаю, гэта тыдзень з Сергеем Пацасонным і ў нашым выданні. Катастрофа сельскай гаспадаркі, падзеж буйной рагатай жывёлы. Маем унутраныя дакументы, ды прааналізавалі для вас прычыны. Нічога мяняць не патрэбна, то бок сістэма эфектыўная, толькі людзі дрэнна працуюць. Але насамрэч сістэма дрэнна працуе. Вось у чым галоўная праблема. Марыуполь – сімвал пуцінскага вынішчэння ўкраіны. Акупаваны горад аднаўляюць, а удзельнічаюць у працах будаўнікі з Беларусі. Люди, в принципе, это не рассматривают вот с такой точки зрения, как рассматриваем это мы, например, оккупированная территория Украины. Это там немножко все по-другому работает. Это для людей просто командировка куда-то. Да, там есть нюансы, там платят хорошие деньги. А таксама змены на Белсаце. Мы не тэлеканал, а беларуская рэдакцыя. А кіраваць мае Аліна Коўшык, якая вярнулася з палітыкі. Ранейшаму кіраўніку падзякавалі. Што гэта азначае, задаю усе пытанні без цэнзуры ў гэтай студыі. Змены Белсату былі вельмі патрэбны. Белсат не ліквідуецца, Белсат захоўвае свой бюджэт, Белсат захоўвае сваю пазіцыю, Белсат захоўвае рэдакцыйную палітыку, незалежную, а таксама кадравую палітыку. І гэта былі ўмовы, на якіх я пагадзілася прыняць гэтую прапанову. Больш за 1230 палітычных адміністратыўных справаў, абсалютная большасць з якіх зараз паўсюд гэтак званых экстрэмісцкіх матэрыялаў. І гэта толькі з пачатку восені ў лукашэнкаўскіх судах. З пачаткам электаральнай гульні рэпрэсіі толькі ўзмацніліся. Адбываецца зачыстка перад любымі, нават уяўнымі пагрозамі. Кацярына Гардзеева. Перадвыбарчы тэрор з аднаго боку і доказ, што прынамсі адзін вязень сумлення, што да гэтага тыдня заставалася ў рэжыме інкамунікада, жывая. У аўторак да Марыі Калеснікавай нарэшце пусцілі бацьку. Апошні раз сваякі бачыліся 2 гады таму. Раней у інтэрв'ю карэспандэнту BBC Стыву Роузенбергу Лукашенка заўпэўніваў: Калеснікава нічым не адрозніваецца ад мільёнаў іншых палітвязняў. Если там сидит миллион, так там все люди одинаковые. А Колесникова и прочие должны ответить перед этими людьми. Між тым, апошні ліст ад палітзняволенай родныя атрымалі летась 15 лютага. Увесь гэты час да Марыі не пускалі адваката. Ёй былі забароненыя пасылкі. Сама ж сустрэча Калеснікавай з татам адбылася ў турэмнай больніцы. Ці Калеснікава праходзіць лячэнне, ці яе перавялі ў палату з памяшкання камернага тыпу, дзе атрымалі раней, невядома. Тое, што выклалі і запіс з ейнай бацька, і відна, што відаць, што ён сидзіць у машыне, невядома, ці хто там ёсць побач. Вельмі складана каментаваць, наколькі чалавек кажа тое, што ён сапраўды жадае сказаць. Гэта навіна таксама была апублікавана ў гадавіну забойства Рамана Бандарэнкі. То бок гэта таксама не выпадкова. Гэта частка такой інфармацыйнай вайны, каб перабіць пэўныя тэзісы, пэўныя наратывы, пра якія кажа грамадзянская супольнасць у выгнанні. Гэта быў адзіны пазітыўны сігнал ад рэжыму на гэтым тыдні. У чацвер стала вядома пра аблавы, што прайшлі па ўсёй краіне. Пад затрыманне трапілі сярод іншых сваякі палітвязняў. Арышты прайшлі ў Гарадзенскай вобласці, Барановічах і Менску. Чым больш часу праходзіць ад нейкай хвалі рэпрэсій, тым больш вядома пра нейкіх падрабязнасцяў, па якіх прычынах да людзей прыходзілі, па якіх артыкулах іх затрымлівалі, колькі людзей агулам сутыкнулася з гэтымі рэпрэсіямі. Але такая агульная тэндэнцыя, мне падаецца, відавочна выбары. Праваабаронцы паведамляюць, што ізалятары часовага ўтрымання ў рэгіёнах і Менскі Акрэсціна перапоўненыя. У камерах, разлічаных на 4 асобаў, могуць трымаць да 20 чалавек. Акрамя гэтага ўжываюць і прымусовае псіхіятрычнае лекаванне.
Гэтак напрыканцы кастрычніка ў псіхіятрычную больніцу адправілі Дзяніса Чумакова. А 14 лістапада прымусовае лекаванне прызначылі 53-гадовай Наталлі Маныле. Мы атрымліваем жудасную інфармацыю пра тое, што вось гэтыя рэйды, якія былі ў кастрычніку, людзі падвяргаюцца таксама такім збіццям, як былі ў 20-м годзе. То бок мы бачылі гэтыя фотаздымкі і відэа тых людзей, якім давялося быць затрыманымі, яны проста ўсе сінія. З прычыны чарговых хваляў рэпрэсіяў служба эвакуацыі байцоў перайшла на ўзмоцнены рэжым працы. Актывісты заяўляюць пра актыўныя намаганні вывесці з-пад удару людзей. Трэба разумець, гаворка ідзе пра тэрміновы выезд з Беларусі. Кацярына Гардзеева, Белсат. А цяпер, спадарства, пра наш лёс. Што далей з Белсатам? У пятніцу зранку кіраўніком каналу яшчэ быў Алексей Дзекавіцкі, а пасля абеду яму падзякавалі публічна, ды прадставілі новую кіраўніцу Аліну Коўшык, якая працавала некалі ў нашай рэдакцыі, потым сышла ў палітыку. Была ў аб'яднаным пераходным кабінеце Святланы Ціханаўскай і ў каардынацыйнай радзе. І вось вяртанне. Былое кіраўніцтва цвердзіць, што не ўсё тут гладка і замена адбывалася за іх спінамі. Новае кіраўніцтва абяцае змены да лепшага. Толькі ўжо на пачатак зменаў Белсат перастаў быць асобным каналам і атрымаў статус толькі беларускай рэдакцыі на канале, які падзеліць эфір з расейскай і украінскай рэдакцыямі. Кожны будзе мець свае 6 гадзінаў. Да працаўнікоў прамовіла Святлана Ціханаўская, і ўзнікла пытанне, ці рэдакцыя не зробіцца цалкам залежнай ад палітыкаў. Ну і пра змены самых супрацоўнікаў не пыталі. Пытанняў шмат, і адказаць на ўсе прыйшла ў студыю Аліна Коўшык. Размову ацэньваць вам. Магу абяцаць адно: пакуль я ў гэтай студыі, цэнзуры тут не будзе. І ўласна, гаспадарства, ў нашай студыі Аліна Коўшык. Вітаю, Аліна. Добрый дзень. Аліна, прадстаўніца ў нацыянальным адраджэнні ў аб'яднаным пераходным кабінеце, кіраўніца фракцыі ў каардынацыйнай радзе, гэта ўсё ўжо у мінулым. Хто ты цяпер? Бо чытаю: галоўная рэдактарка Белсату, кіраўніца Белсату, дырэктарка Белсату. Як акрэсліць тваю цяперашнюю пасаду? Дакладна, калі быць вельмі дакладнымі, гэта называецца галоўная рэдактарка Белсату, то бок беларускай рэдакцыі, цяпер уже асяродка для замежных медыяў польскага тэлебачання. Чаму ты згадзілася на гэтую пасаду? Чаму вырашыла яе заняць? Скажу шчыра, гэта была вельмі нечаканая прапанова для мяне, і размовы пра замены кіраўніцтва Белсата шлі вельмі даўно, мы пра гэта ведаем. Гэтая пасада прапаноўвалася, ведаю таксама шмат якім асобам. Было вельмі складана знайсці кагосьці, хто быў бы гатовы заняць гэтае месца. Я ведаю, што табе таксама прапаноўвалі даўно гэтую пасаду. Не, даўно мне не прапаноўвалі. Адразу пасля сыходу Агнешкі Рамашэўскай-Гузы з пасады не было прапаноў? Не было прапаноў. Чаму цяпер усё ж такі ты вырашыла, што прапануюць многім, я вазьму? Я не ведаю дакладна, каму яшчэ прапаноўвалі, але істотнае тое, што зараз Белсат перажывае складаны сапраўды крызісны час, і апошні год быў вельмі не толькі нервовым, але і няпэўным. Мы зрабілі ўсё, што маглі, каб уратаваць сам канал. І тут было, шчыра скажу, заангажаванне з усіх бакоў, і з боку кіраўніцтва Белсата, і з боку палітычных структураў, якія все адным голасам казалі пра Белсат. І калі да мяне прыйшлі з прапановы, я зразумела, што гэта такая апошняя дошка ратунку. Таму што я памятаю, што все казалі пра тое, што вельмі важна, каб беларус альбо беларуска ўзначалілі Белсат, што гэта прынцыповы момант, і палякі гэта пачулі. Алексей Дзекавіцкі, які яшчэ застаецца выконваць абавязкі дырэктара Белсату да снежня, таксама беларус. І таксама узначальваў гэты канал, звязаны з каналам ад самага пачатку, то бок 17 гадоў. Ці ў гэтым выпадку не павінен Алексей Дзекавіцкі заставацца далей на пасадзе, і чаму не? Гэта пытанне трэба задаваць да тых асобаў, якія прымалі гэтыя рашэнні, гэта была не я. Я думаю, што, напэўна, прычыны пэўнай да гэтага былі, але лепей запытайце, я думаю, як журналістам вы можете запытаць тых асобаў, якія прымалі рашэнні. Гэта не зроблена таксама праз твою згоду? Не.
Не. Наадварот, моя прапанова прыйшла акурат пасля таго, як я дакладна ведала, што Алексей Дзекавіцкі не застаецца на месцы. Была дырэктарка і стваральніца Белсату Агнешка Рамашэўская-Гузы піша, 15 лістапада 24 года ліквідатар польскага тэлебачання зліквідаваў Белсат ТБ. Што скажаш на гэта? Белсат не зліквідаваны. Добры доказ таго, што мы ўся ж яшчэ сидзім у гэтай студыі. Застаецца бренд Белсата, застаецца каманда, гэта самае істотнае, застаецца нашыя гледачы. І у Белсата застаецца будучыня. Так, Белсат змяняецца, трансфармуецца, і гэта не самы прыемны момант, але часам так бывае, не ўсё залежыць ад нас. Дарэчы, гэта і рукамі Агнешкі Рамашэўскай здарылася так, што Белсат цалкам залежны ад польскага тэлебачання, і таму мы як структура польскага тэлебачання мусім падпарадкавацца тым зменам, якія ёсць тут. Мы спрабавалі агітаваць, адвакатаваць за тое, каб Белсат заставаўся незалежным каналам менавіта. Не атрымалася, скажу шчыра, не ўсё атрымліваецца, вельмі цяжка праводзіць такія акцыі, калі за табой не стаіць дзяржава, а наадварот дзяржава працуе супраць цябе. Але Белсат перажываў розныя крызісы, я ўпэўнена, што перажыве і гэта. Я тут ад самага пачатку таксама з 2007 года з Алексеем Дзекавіцкім мы знаёмыя вельмі добра, меў з ім самыя розныя сітуацыі, і больш прыемныя, менш прыемныя. Але праз гэтыя 17 гадоў я з упэўненасцю магу сказаць, што магу яму смела глядзець у вочы, бо ніколі нічога не зрабіў за яго спіной. Ці ён не мае падставаў пачувацца здраджаным сёння? Здраджаным кім? Табой? Мной? Гэта не здрада. Гэта рашэнне польскіх уладаў тэлебачання, да якога належыць Белсат. Здраду ў гэтым я не бачу ніякай, акрамя таго, што я насамрэч не магла з Алексеем паразмаўляць раней. Такія былі ўмовы працадаўцаў, скажам так. У кабінеце, аб'яднаным пераходным кабінеце, ты займалася абаронай Белсату у тым ліку. Была распрацаваная дарожная мапа, пра якую ты ведаеш, і адным з пунктаў гэтай дарожнай мапы было захаванне пасады Алексея Дзекавіцкага пасля зменаў, пасля рэформаў. Ці ты тут не бачыш нейкага канфлікту інтарэсаў? Ты была пасвечаная ў гэтыя планы, мелася перад польскімі чыноўнікамі бараніць Белсат, пры гэтым згадзілася на іх прапанову і прыняла другі бок. Сергей, я не до конца разумею гэтых інсінуацый. Планаў уратавання дарожнай мапы Белсату я не бачыла. Сапраўды я адвакавала за Белсат і заўсёды гэта рабіла. Дарэчы, я была адзіным беларускім палітыкам, які прыходзіла ў акцыі падтрымку Белсату. Все баяліся. Я прыходзіла. Просто таму, што я дагэтуль лічыла сябе ў пэўнай сэнсе часткай белсатаўскай сям'і. Кажуць, былых белсатаўцаў не бывае, сапраўды. І я лічу, што важна і адважна трэба казаць пра тое, што адбываецца. Я не адчуваю, што я зрабіла штосьці няправільнае. Я зрабіла ўсё, што я магла ў маёй сітуацыі, каб гэта прайшло як найлепшым чынам. Але рашэнне прымалі не мы, поэтому вельмі важна, каб Белсат выйшаў з гэтай сітуацыі і, быць можа, у будучыні атрымаў самастойнасць, каб такія сітуацыі не здараліся. Алексей Дзекавіцкі вярнуў знак каманднага гонару, уручаны Святланай Ціханаўскай, некалі яму і Агнешцы Рамашэўскай. І напісаў так: тыя, хто ўручаў, ведаюць, чаму вяртаю, бо напісаў асабіста, не за спіной, гэта хутчэй пра стыль, сапсаваны компас і ўласны гонар. Дзіма Ягораў, былы кіраўнік Ньюсрума, піша на гэта: не гонару ў тых, хто няма гонару ў тых, хто так патрактаваў цябе і тваю працу. Няма ў цябе таксама асабістага адчування нейкай прыкрасці за гэта? Гэта асабістае рашэнне Алексея, вяртаць ці не вяртаць. Я бы не хацела, каб мы сёння всю нашу размову прысвяцілі толькі таму, што адчувае Алексей Дзекавіцкі. Калі ты пагаджаешся на публічную пасаду, ты падпарадкоўваешся пэўным правілам. У тэлебачанні кіраўніцтва змяняецца досыць часта. Мне здаецца, што гэта добрая практыка. Змены Белсату былі вельмі патрэбны. Белсат не ліквідуецца, Белсат захоўвае свой бюджэт, Белсат захоўвае сваю пазіцыю, Белсат захоўвае рэдакцыйную палітыку, незалежную, а таксама кадравую палітыку, і гэта былі ўмовы, на якіх я пагадзілася прыняць гэтую прапанову. Ці мы будзем незалежныя ад палітыкаў? Гэта вельмі істотнае пытанне. Абавязкова так. Чаму тады ў гэта замяшаная Святлана Ціханаўская? Калі цябе прадстаўляюць калектыву, то гэта пачынаецца з выступу Святланы Ціханаўскай.
Таму што Светлана Ціханаўская была заангажаваная ў абарону Белсату, таму што Светлану Ціханаўскую Белсат таксама запрашаў да таго, каб яна дапамагала. Яна часта в госць была ў студыі. Сам ведаеш, колькі Белсат асвятляў розныя падзеі. І мне падаецца, што нічога страшнага ў гэтым няма, і рабіць на гэтым інсінуацыі пра ўмяшанне не варты. Тут хутчэй важна было дыпламатычна сказаць падзяку палякам і падтрымку за тое, што Белсат працягвае вяшчаць. 17 гадоў вяшчання гэта вельмі багата. Гэта шмат высілкаў было ўкладзена ў тое, каб у нас, у беларусаў, было сваё беларускамоўнае тэлебачанне. І гэта дзякуючы польскай падтрымцы. І таму выступ Светланы Ціханаўскай быў хутчэй словам дзякуй, а не вмешальніцтвам у рэдакцыйную палітыку. То дзякуй у дадзеным выпадку трошкі двузначнае, бо па сутнасці знішчэнне незалежнасці каналу, і мы застаемся як рэдакцыя, бо няма каналу. Гэта спекуляцыі. Застаецца Белсат, так, канешне, змяняецца структура, але застаецца, ты працуеш тут, нашыя гледачы атрымліваюць той самы прадукт. Я спадзяюся, што іх будзе яшчэ больш. Я спадзяюся, што навінаў па-беларуску на Белсаце стане больш, у тым ліку, а не толькі па-расейску, і тое, што мы страцілі студыю Белсат. Я лічу, што гэта не вельмі добрае было рашэнне. Гэта вельмі важна, каб мы больш расказвалі пра тое, што сапраўды адбываецца ў Беларусі. І гэта сапраўдная страта. Гэта вельмі істотны момант. Я, як ты ведаеш, цудоўна ніколі змяняліся кіраўнікі, але я ніколі не працаваў для кіраўніка. Я заўсёды працаваў для тых, хто нас глядзіць зараз, для беларусаў. І што ім чакаць ад Алены Коўшык, нашым гледачам? Я думаю, што нашы гледачы пабачаць адноўлены Белсат з новай энергіяй, але нічога не будзе зроблена хутка, все будзе зроблена з кансультацыямі рэдакцыі, таму сваю працу я распачну з размоваў з кіраўнікамі адзінак у Белсаце, потым з рэдакцыямі. Таксама я ўжо сказала журналістам і іншым працаўнікам, што я адкрытая да асабістых размоваў у тым ліку. Пасля таго, як я пазнаёмлюся з сітуацыяй, з паперамі, з бюджэтам, можна будзе прымаць нейкія рашэнні. Я думаю, што Белсату даўно патрэбнае абнаўленне, і мы гэта здолеем разам зрабіць. Я з гэтым абсалютна згодны, што змены заўсёды могуць быць на карысць. Не ўсе, але могуць быць на карысць. І тут таксама хацеў бы прыгледзецца да цікавай хронікі падзеяў пятніцы. 11:30 Алексей Дикавецкі інфармуе калектыў, што яго здымаюць з пасады. А 12:17 пра твой прыход на Белсат і сыход з кабінету піша Святлана Ціханаўская. А 14:00 адбываецца сабранне калектыву, які фактычна ставіць перад фактам, што адбываецца. Чаму працаўнікі даведваюцца апошнімі ў гэтай справе? Гэта пытанне да кіраўніцтва тэлебачання. Мне запрапанавалі прыйсці на 14-ю на сустрэчу з рэдакцыяй, што я зрабіла. У мяне не было ні пропуска, нічога, поэтому мяне запрасілі, я прыйшла, таму гэта пытанне варта задаць тым людзям, якія арганізоўвалі сустрэчу. Адзін з працаўнікоў на сабранні просіць, каб новае кіраўніцтва ставілася з павагай. Ці гэтае стаўленне гэта добры пачатак? Сергей, у меня есть бесконечная павага да тых людзей, якія працуюць на Белсаце ў нашай рэдакцыі. Я сама працавала на гэтым месцы, ведаю, якая складаная гэта праца, якая псіхічна нервовая, і як шмат гэтыя людзі страцілі, калі пераехалі з Беларусі, і насамрэч, якую адвагу трэба мець, каб супрацоўнічаць з каналам, які ніколі не быў легальна акрэдытаваны ў Беларусі. І потым мы таксама памятаем, колькі нашых калегаў, гэта 17 чалавек, зараз знаходзяцца за кратамі лукашэнкаўскімі, таму павага да рэдакцыі сапраўды ёсць. Быць можа, можна было зрабіць гэта лепей, але яшчэ раз кажу, не я арганізоўвала гэтую сустрэчу. Ты 15 гадоў працавала на Белсаце, перад тым, як сышла ў палітыку на 2 гады, і тады я памятаю наша інтэрв'ю, таксама першае інтэрв'ю, і ты мне казала ў тым інтэрв'ю, што ідзеш наперад і назад вяртацца не збіраешся. Але гэта не вяртанне назад, гэта таксама рух наперад, падтрымка Белсату, гэта стратэгічная задача ўсяго беларускай грамадскай супольнасці. Я лічу, што Белсат гэта адно з самых галоўных беларускіх медыяў, мы мусім зрабіць усё, каб ён і далей існаваў і як найлепшым выглядзе. Мы бачым, што тэхналогіі тэлевізійныя ідуць наперад. Мы бачым, якія велізарныя грошы ўпампоўваюцца ў прапагандысцкае тэлебачанне. Мы разумеем, як цяжка канкураваць з карцінкай, з візуалам, з тым, што мы знаходзімся таксама ў выгнанні, таму выклікі ёсць значныя для Белсату, і з гэтым таксама трэба будзе суткнуцца. А што з кабінетам, бо ты пакідаеш вельмі істотную пасаду ў гэтым кабінеце?
Кабінет працягвае сваё існаванне, кабінет змяняецца, і гэта нармальна. У гэтым ёсць дэмакратыя, што людзі там не назаўсёды. Змены абсалютна натуральныя. Я скажу, што пасля аднаўлення кабінета, вось апошняга, калі Вадзім Кабанчук прыйшоў, Ольга Зазулінская, Марго Ворыхава, вельмі добрая атмасфера, вельмі добра ідзе праца. Мы зараз рыхтуем чарговыя крокі, стратэгічны дыалог, кансультатыўная група, кантактная група з еўразвязам. То бок шэраг рэчаў ідзе падрыхтоўка. Вельмі добрая атмасфера, і то, што змены адбываюцца, кабінет працягвае дзейнічаць, прыходзяць людзі з новай энергіяй, гэта вельмі добра. То чаму сыходзіш з такой паспяховай пасады і з паспяховага месца у месца, дзе ўсё невядома? В палітыцы таксама ўсё невядома, і гэта не самае істотнае. Важнае рабіць тое, да чаго ты маеш перакананне. І на месцы прадстаўніцы нацыянальнага адраджэння я рабіла тое, да чаго мае перакананне. Каманда застаецца, будзе працягваць. Мы зараз вядзецца перамовы пра тое, хто стане наступнікам альбо наступніцай на гэтай пасадзе. Я вельмі спадзяюся, што гэты накірунак захаваецца, таму што я лічу яго хіба што не найважнейшым насамрэч у палітыцы. Але калі прыйшла такая прапанова, я пракансультавала гэта ў тым ліку са сваёй кіраўніцай і запытала, што ці сапраўды які выбар лепш зрабіць. Для ўсіх Белсат гэта настолькі важная медыя, нацыя будаўнічая, што Святлана Ціхановская мяне адпусціла. Святлана Ціхановская адпусціла, як кажаш ты, ці гэта азначае таксама зарванне са Святланай Ціхановскай вось гэтага моманту, што ты кажаш, мы абмяркоўваем, мы вырашаем? Так, я зараз у такі перыяд транзіту трошкі, калі перадаю справы, таму яшчэ кажу мы. Але, канешне ж, я ўжо не маю ўплыву на прыняцця палітычных рашэнняў, проста перадаю справы, таму што была заангажавана ў шмат якія працэсы. Але думаю, што для Белсата гэта будзе вельмі карысна. І Белсат, на жаль, пазаставаўся па-за шмат якімі працэсамі, якія ўплываюць у тым ліку на фінансаванне. Спадзяюся, што я здолею гэта змяніць. Але, напэўна, і тое, што я магу абяцаць сёння, гэта тое, што Белсат застанецца незалежным каналам, без цэнзуры, каналам для беларусаў перадусім і каналам, які робяць беларусы. Аліна, а што можаш абяцаць супрацоўнікам? Бо ўсе глядзяць толькі на дно, хто і калі будзе звольнены. Я думаю, што дарэмна. Напэўна, нейкія змены будуць, але зараз пра гэта казаць зарана. Я яшчэ не маю доступу да дакументацыі, да бюджэтаў. Я не да канца разумею, хто дзе як працуе. Тое, што я абяцаю, што перадусім будуць праведзеныя кансультацыі з нашымі калегамі ўсімі. Я ўжо, дарэчы, пра гэта казала. І тады будуць прымацца рашэнні, але мы разумеем, што тэлебачанне – гэта машына, якую нельга спыніць адразу альбо змяніць адразу. Таму змены будуць павольнымі, і я спадзяюся, што большасць людзей застанецца на працы. Быць можа, змены будуць, проста таму, што яны ідуць, але я думаю, што кор каманды, тыя людзі, якія важныя для Белсата, яны, безумоўна, захаваюць. Гэта самае галоўнае. Вырашаць гэта будзе адзін чалавек, ты, ці лёс праграм і лёс людзей, ці гэта будзе створаная некая рада, не ведаю. Знаеш, нейкі план? Я буду мець адказнасць за праграмную палітыку каналу. Вось, ці будзе створаная рада, пра гэта мы падумаем. Я ведаю, што пэўныя планы ёсць. Дзякуй, Аліна, за гэтую размову. Толькі дадам, што залежыць, уласна, ад сябе, як ты ўвойдзеш у гісторыю сучаснай Беларусі. Ці рэфарматарка пра тое, што ты кажаш, ці знішчальніца Белсату. Пэўна, ніхто не хоча быць тым знішчальнікам, гэта вядома. Пагэтаму зычу поспеху ў рэформах. Я не прыйшла сюды знішчаць Белсат, і не трэба тут гэта падкрэсліваць. Я не з'яўляюся тут нейкім рэвізорам, я не з'яўляюся азаронкам, я з'яўляюся вашай былой калегай, якая таксама працавала на Белсаце ад самага пачатку. Я думаю, я як ніхто добра ведаю праблемы гэтага канала, але і моцныя бакі. І таму за гэта буду змагацца. Але насамрэч лёс Белсата залежыць не толькі ад мяне. Дзякуй, Аліна, за гэтую размову. Аліна Коўш, гаспадарства, у нас у студыі. Адказала на ўсе пытанні і спадзяюся, што вы пачулі тыя адказы, якіх жадалі. А ўжо цяпер яшчэ адна тэма. Калі не зробіце прыросту быдла на траціну адсотка штомесяц, паляцяць галовы чыноўнікаў, ветэрынараў, кіраўнікоў гаспадарак Віцебскай вобласці.
У нас на руках перададзеныя белполам справаздачы віцебскага і берасцейскага аблвыканкамаў. Падае як ніколі буйная рагатая жывёла, а людзі, што даўно чакаюць лепшага жытла, зноў не атрымалі ключоў ад кватэраў. Не выраслі інвестыцыі ў асноўны капітал, а на прадпрыемствах не з'явіліся патрабаваныя наверсе іннавацыя. Самыя праблемы. Дзяржава назначае вінаватых, а тыдзень шукаў прычынаў, якіх не назавуць лукашэнкаўскія СМІ. Юлія Цельпок. Ялавічына ці мяса кароў – гэта сыравіна для цэлага шэрагу спажываных намі харчоў. А для вытворцаў гэта ўсё больш складаны бізнес, бо расце колькасць быдла, якое не выжывае ў беларускіх гаспадарках. І Віцебская вобласць у лідарах па утылізацыі мёртвых тушаў. Вынікае з атрыманай намі ад белполу справаздачы камітэту сельскай гаспадаркі і харчавання віцебскага аблвыканкаму за першыя 9 месяцаў года. Да дысцыплінарнай адказнасці прыцягнулі дырэктараў 5 філіялаў віцебскага племпрадпрыемства. За неналежнае выкананне сваіх службовых абавязкаў у частцы прыняцця захадаў для паляпшэння ўзнаўлення статку, арганізацыі работаў для асемянення кароў, падселення 2025 года ў сельскагаспадарчых арганізацыях Віцебскай вобласці за студзень-верасень 2024 года. Што магло здарыцца на высокатэхналагічным прадпрыемстве, якое вось ужо 8-е дзесяцігоддзе гадуе жывёлу, выводзіць пароды і яшчэ ў 2020-м хвалилася. Благодаря многолетнему опыту в племенном животноводстве знает, как добиться высоких результатов и не останавливаться на достигнутом. Паморак буйной рагатай жывёлы праблема ў 14 з 22 раёнаў Віцебшчыны, але асабліва блага ў 11. Напрыклад, у Глыбоцкім раёне сёлета цягам 9 месяцаў памерлі больш за 1200 кароў і цялятаў. У Верхнядзвінскім 1106. Гэта на 339 галоваў больш, чымся летась. У Бешанковіцкім раёне паморак большы на 193 галавы ці на 200%. У Браслаўскім раёне смяротнасць быдла на 180% перавышае леташні паказнік. Агулам у гэтых 11 раёнах выбылі 6690 жывёлінаў. Эканамічная аглядальніца Вольга Лойка кажа, забівае не чума і не безгаспадарнасць, а камандна-адміністратыўная сістэма, у якой усё менш рынкавых магчымасцяў. Если мне нельзя продать дороже, я должен продать дешевле и вам, то достаточно странно ожидать, что у меня будут какие-то ресурсы, возможности и так далее. Видно, что действуют неэкономические механизмы. Да? Опять, это то, что видно, а я же понимаю, что приписки никто не отменял, да? Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання раздало тыя ж дысцыплінаркі чыноўнікам райвыканкамаў, кіраўнікам і спецыялістам ветэрынарных станцыяў, топ-менеджерам сельскагаспадарчых прадпрыемстваў і аграпрамысловых арганізацыяў. Што гэта азначае? Замечание, выговор, депрэміраванне, вось, ці зменшэнне прэмій, ці дэпрэміраванне часткі прэмій, нават да звальнення з пасады. Вось я, напрыклад, быў дэпрэміраваны адзін раз. Ці пасля гэтага прывялі паказнікі ў парадак? Лукашенко казаў, нам трэба больш падпрыгваць, нам трэба там раздзявацца і працаваць, і гэтак далей, гэтак далей. Ну, гэта сведчыць пра тое, што яны лічаць, што нічога мяняць не патрэбна, то бок сістэма эфектыўная, толькі людзі дрэнна працуюць. Але насамрэч сістэма дрэнна працуе. Вось у чым галоўная праблема. Але вінаватымі назначаныя вінцікі, якім усё складаней гэтую сістэму трымаць. Ну, что будем делать в Витебской области? Александр Иванович, кормов заготовили. Да не надо, это не ищите, что вы что-то хорошо сделали. Корма и прочее, что будем делать с областью? Што будзем рабіць з Гомельшчынаю? 2 месяцы таму ў праграме «Тыдзень» мы паказвалі жнівеньскую пастанову калегіі камітэту сельгасхарчу тамтэйшага аблвыканкаму. Смяротнасць кароў ненарматыўная ў 119 гаспадарках у 19 раёнах. Пры агульнай колькасці 202 гаспадаркі. Паводле справаздачы ў студзені-ліпені сёлета на Гомельшчыне памерлі 13 312 толькі цялятаў, палова якіх малыя да 2 месяцаў. На Берасцейшчыне тая ж карціна, і не толькі ў сельскай гаспадарцы. Бачым у дакуменце аб выніках сацыяльна-эканамічнага развіцця Берасцейскай вобласці за першае паўгоддзе 2024 года. Агулам выканалі 3 паказнікі, і ўсе яны месцяцца на адной старонцы дакументу. На яшчэ 18 старонках растратнасць прадпрыемстваў, адсутнасць інвестыцыяў, шкоду санкцыяў,
і праблемы з імпартазамяшчэннем. Напрыклад, камерцыйнае жытло ды тое, што для вайскоўцаў і сілавікоў будавалі больш жывава, чым жытло для шматдзетных. У 9 раёнах зніжэнне даходаў. Канцэрн Берасце-Мясамалпрам, холдынг Берасце-Аблхлебпрадукт і свабодная эканамічная зона Берасце знізілі аб'ёмы адгрузу інавацыйнай прадукцыі. Палесе Электрамаш патрабуе стабілізацыі фінансава-эканамічнага становішча. Амкадор и Бархим захрасли у пазыках и гэтак далей. Если взять вот Брестскую область, да, вот один из документов, там видно, что мы годами решаем одни и те же вопросы абсолютно одних и тех же предприятий, да. Про точно такое же задачи по Бархиму, я вот сколько себя помню, вот столько такие задачи по Бархиму и стоят, в общем-то. Вот то же самое с Барановическим производственным хлопчатобумажным объединением. То есть годами мы спасаем предприятия, мы их не закрываем, но из документов видно, что работают они неэффективно, планы не выполняются, кредиты не отдаются. Такая стабильность. Барановицкий гарвыканкам не выканаў 6 з 11 паказнікаў. Ляхавіцкі і Лунінецкі райвыканкамы не выканалі адпаведна 7 і 5 паказнікаў з 12. Агульная для вобласці задачы павышаць прыбыткі заводаў пры абмежаваннях на цэнаўтварэнне, прывабліваць інвестыцыі, нягледзячы на знішчаны дзяржавою інвестыцыйны клімат, экспартаваць больш, калі уведзеныя праз дыктатара санкцыі абмежавалі экспартныя шляхі. Юлія Цельпук, Белсат. А ў нас пра сімвал расейскага вынішчэння. Горад, у якім калісьці жылі амаль 430 тысяч чалавек, цэнтр украінскай металургіі, буйны марскі порт. Такім быў Марыуполь да 2022 года, пакуль так званыя вызваліцелі не зруйнавалі яго ўшчэнт, пазбавіўшы пры гэтым мноства людзей. Цяпер Расія спрабуе замацаваць сваё заваяванне, у тым ліку пафаснымі новабудоўлямі. Звозіць у Марыуполь дзясяткі тысяч іншаземцаў. Тыя ж мясцовых, хто застаўся жыць пад акупацыяй, сталіся людзьмі другога сорту. Так дзейнічаюць імперыі. На жаль, у гэтым злачынстве бяруць удзел і нашыя суайчыннікі. Уладзіслаў Корсак. Апакаліптычны пейзаж разбуранага гораду, дзясяткі тысячаў знішчаных жыццяў і вымушаных перасяленцаў. У 2022 годзе украінскі Марыуполь стаўся сімвалам таго, што нясе з сабою гэтак званы рускі мір. Вось ужо амаль 3 гады пуцінская прапаганда распінаецца. Як у зруйнаваным горадзе з прыходам Расіі жыць стала лучше, жыць стала весялее. Калі камусьці там сапраўды стала лепей, то дзякуючы і нашым суайчыннікам. У канцы кастрычніка на украінскіх рэсурсах з'явілася інфармацыя. У акупаваны Марыуполь прыбылі будаўнікі з Беларусі. Паводле Цэнтру нацыянальнага супраціву Украіны у прыватных размовах беларусы скардзяцца марыупольцам, што іх, маўляў, адправілі сюды працаваць пад пагрозаю звальнення з асноўных месцаў працы. Паводле ж інфармацыі Белполу, гледзішча залежыць ад седзішча. Люди, в принципе, это не рассматривают вот с такой точки зрения, как рассматриваем это мы, например, оккупирована территория Украины. Ну, это там немножко все по-другому работает. Это для людей просто командировка куда-то. Да, там есть нюансы, но там платят хорошие деньги. Працы ў горадзе сапраўды дастаткова, усё ж 90% жылога фонду перастала існаваць. Вы не найдете прямого рекрутинга в Беларуси, скорее всего, потому что они едут сразу по подрядчикам из России. То есть, вероятнее всего, их вербуют непосредственно на территории России. Речь там о нескольких десятках максимум. Назвать это там каким-то рабством я бы, наверное, не назвал, потому что это не принудительная работа. Это там от 150 до 200 тысяч рублей в месяц зарплаты. Я думаю, это достаточная мотивация. Асноўныя канкурэнты беларусаў у так званай адбудове Марыуполю мігранты з Цэнтральнай Азіі. Ужо ўлетку 2022-го расейцы пачалі іх масава запрашаць і звозіць у горад. Цяперашняя колькасць цэнтральнаазіяцкіх працаўнікоў паводле розных ацэнак сягае 30 тысяч асобаў. У нас сегодня в Мариуполе очень хорошая, отличная погода.
зрители, подпишитесь, поставьте лайк, пишите комментарии. Становішча нешматлікіх беларускіх рабочых у параўнанні з імі пакуль можна назваць нават прывілеяваным. Гастарбайтеров сплошь и рядом это не оплаты, закрытие маленьких подрядных вот этих штук. То есть они деньги получают, но не все. Белорусы получают деньги четко. Они умеют строить, они умеют ремонтировать, и их, насколько я знаю, подключают к самым важным объектам. Это объекты, которые нужны оккупантам для инфраструктуры, да, для логистики. У сваю чаргу левы бераг Марыуполю, там, дзе ў тым ліку месціўся камбінат «Азовсталь», дасюль уяўляе сабою руіны з рэдкімі ўкрапінамі новабудаў. Нравится? Очень. Паўсталыя 2 гады таму разрэкламаваныя мікрараёны будаваліся на хуткую руку, без уліку геадэзічных асаблівасцяў. У выніку шмат якія дамы ўжо ў аварыйным стане, наракаюць марыупольцы. Сітуацыя ў цэнтры не нашмат лепшая. 30 октября, детская школа искусств номер 3, город Мариуполь. Начало ремонтно-строительных работ, 1 квартал 2024 года. Жилой фонд, конечно же, разбитый весь. Весь. У них в центре, вот в самом центре, да, до сих пор стоит здание полностью выгоревшего ЦУМа. Напротив этого здания открыли пафосный ресторан с шикарными ценами, прям дикими ценами, да. И вот в этом пафосном месте вот виден весь сюр. То есть вот есть пафосный ресторан, где кто-то там сидит, пьет, да, с видом на этот ЦУМ. А если чуть-чуть выглянуть, то там виден драмтеатр. Тым не менш, расійскіх грамадзянаў акупацыйныя ўлады завабліваюць таннымі крэдытамі на нерухомасць пад 2%. Некаторыя засяляюцца наўпрост у ацалелыя кватэры карэнных гараджанаў, забітых або эвакуяваных. Сейчас там есть деньги только для тех, кто работает на стройках за счет Минобороны России, да, то есть это в целом. Как только Минобороны России выполнит свои планы для правильной логистики оккупационных войск, они прекратят вкладывать туда деньги. Им этого будет достаточно. Все, точка. И где эти люди работать будут потом, тем более те глупцы, которые купят там жилье, не знаю. Тыя ж з карэнных марыупольцаў, хто застаўся на руінах свайго гораду, гадамі не могуць здабіцца кампенсацыі за зруйнаванае падчас ваенных дзеянняў жытло. А крэдыты на нерухомасць, нават пад згаданыя адсоткі, для большасці з іх непадымныя. За эти 3 года, вы знаете, с Мариуполем произошло очень быстро все то, что за эти 10 лет произошло с Донецком. Да? То есть даже те люди, которые изначально были там за то, чтобы Путин пришел, чтобы стало лучше, за русский мир, они увидели, что фактически за 3 года они стали жить намного хуже. Есть люди, которые до сих пор живут по подвалам разбитых домов. И они за эти почти 3 года, они настолько привыкли к этому, что я вам скажу, что их будет очень тяжело оттуда вытащить. То есть для них это уже жизнь, для них это некий островок безопасности. А яшчэ ў будаўнічых планах акупантаў 50-метровы помнік, цытата, героям, якія вызвалілі горад. Канструкцыю плануюць узвесці на беразе мора. Владислав Корсак, Белсат. Спачатку выгнаў з краіны, учыніўшы маштабныя рэпрэсіі, затым заклікаў перагарнуць старонку. А як беларусы адмовілі змірыцца, гразіў, што ўсіх знойдзе і дастане. Падобна не дае спакою Лукашэнку, што народ можа быць незалежным, жыць і думаць пра будучыню Беларусі, няхай сабе і ў іншай краіне. Цягам 4 месяцаў у Вільні невядомыя зладзілі як найменей 8 нападаў на месцы, створаныя нашымі суайчыннікамі. Выбівалі шыбы ды распісвалі агіднымі надпісамі сцены. Усё гэта выдавалі за нелюбоў літоўцаў да беларусаў. Але у пацярпелых ды віленчукоў не ўзнікае пытанняў, хто мае дачыненне да абразаў і вандалізму, і якую мэту пераследуюць замоўцы.
Па беларускіх пляцоўках і мясцінах, што спазналі ціск, прайшлася Марыля Дакуцька. У выніку падзеяў 2020 года Беларусь пакінулі прынамсі 600 тысяч асобаў. Значная іх колькасць, больш як 100 тысяч, знайшлі прытулак у Польшчы. Яшчэ 63 тысячы у суседняй Літве. У чужых краінах нашыя суайчыннікі будуюць жыццё наноў, вучацца, працуюць, адкрываюць уласны бізнес. Гэта дазваляе паўнавартасна ўключыцца ў эканоміку, а таксама не страціць уласную ідэнтычнасць, бо большасць месцаў, якія ствараюць беларусы, нацыянальнай скіраванасці, што прыязна ўспрымаюць палякі і літоўцы, але падобна не даспадобы уладам у Беларусі. За 4 гады толькі ў Вільні адкрыліся больш за дзесятак беларускіх месцаў. Крамы, культурніцкія пляцоўкі, кавярні, бары. Вонкава яны мала адрозніваюцца ад мясцовых. Пра беларускую прыналежнасць сведчаць хіба інтэр'еры, асартымент тавараў, меню ці імпрэзы, якія там ладзяцца. І акурат гэтай установы сёлета сталіся аб'ектамі акцыяў вандалаў. Адною з першых пад удар трапіла творчая прастора «Кропка», якую ў цэнтры літоўскай сталіцы адкрыў былы палітычны вязень Зміцер Фурманаў з жонкаю Вольгаю. У канцы ліпеня невядомыя разбілі шыбы і на фасадзе чырвонаю фарбою напісалі абразлівы выраз. Тут был надпись, мы уже его зафарбовали. Здесь было написано на литовской с помылками, что «Вяртайцеся да хаты, беларускія свінні». Затым у жніўні на будынку Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту з'явіўся надпіс, адрасаваны Святлане Ціхановскай. Ізноў па-літоўску, ізноў з памылкамі. У пачатку верасня невядомыя здзейснілі адразу 2 напады. Абстралялі з пнеўматычнай зброі вокны памяшкання, дзе ладзіць службу беларускі прыход Канстантынопольскага патрыархату і пакінулі чарговае паведамленне на ўездзе ў шэлтар «Дапамога». Вот здесь остались сейчас немного следов. Можно оценить размер вот этой надписи. И когда мы выехали, она была прямо абсолютно свежая, она была еще не засохшая. И вот если здесь мы видим, вот здесь, видите, вот «Болторусу паразитам с чани вета», было вот так написано, то, собственно, мы услышали человека, который куда-то вот убегал в ту сторону, поэтому, конечно, моя девушка, которая со мной ездила, Ольга, начала кричать, выскочила, это такая сразу, она выскочила, начала кричать, ты, гад, иди сюда. То есть пыталась прямо чуть ли не схватить его. Такие смелые у нас белорусские девушки. Пасля гэтага на пэўны час напады спыніліся. Аднак увосень невядомыя зноў здзейснілі шэраг вандальных акцыяў. У канцы кастрычніка зрабілі надпіс на фасадзе і падпалілі дзверы ў беларускім доме. На дзяды апаганілі магілу памерлага беларускага добраахвотніка Александра Царука. Разбілі партрэт, перавярнулі знічы і сарвалі бел-чырвона-белы сцяжок. А праз некалькі дзён пакінулі ксенафобскі надпіс на ралетах кавярні «Карчма 1863». Па ўсіх выпадках, акрамя апошняга, пацярпелыя звярнуліся ў паліцыю. Вырашылі не звяртацца, бо шмат справаў, шмат клопату рознага. Калі знойдуць, дык знойдуць. Пакуль паліцыя збірае матэрыялы, вывучае акалічнасці і вядзе дасудовыя разборы. Як вынікае з ліста, атрыманага нашай рэдакцыі ад галоўнага камісарыяту паліцыі Віленскай акругі, справы заведзены паводле артыкулу 187 крымінальнага кодексу «Знішчэнне ці пашкоджанне маёмасці» і частцы 2 артыкулу 170 датычнага апраўдання міжнародных злачынстваў, злачынстваў СССР ці нацысцкай Нямецчыны і паводле адміністратыўнага кодексу. Ні ў адным з выпадкаў падазраваных не выявілі, і зрабіць гэта будзе няпроста, прызнаюць нашыя суразмоўцы, бо на камеры злачынца трапіў, з таго, што вядома, толькі аднойчы падчас нападу на прастору «Кропка». Вось камень ляжыць побач, то бок ён дзесь знайшоў камень, паклаў каля сябе і глядаў па сторонах, каб хтосьці не ішоў гэты час, і ўжо можна ўбачыць, што графіці намалёвана. Адзінае, у чым перакананыя пацярпелыя прадстаўнікі беларускіх дэмакратычных сілаў і мясцовых уладаў, што датычныя да нападаў не літоўцы. Найперш пра гэта сведчаць граматычныя памылкі ў надпісах.
калі глядзець каму выгадна, то мы ўбачым, што гэта тым, хто хоча пасварыць, напрыклад, мы ж там бачым вось гэты складнік антибеларускі на такой нацыянальнай падставе. То бок мы бачым за гэтым спробу пасварыць беларусаў з літоўцамі і запалохаць беларусаў, канешне. Можа быць, расійскія некія спецслужбы, якія хочуць гэтыя канфлікты штучна неяк правакаваць. Я думаю, што это могуць быць некія не вельмі здаровыя людзі, якія таксама хочуць пагуляць на такіх, сур'ёзная сітуацыя, зараз ідзе вайна, людзі напружаныя. Да стварэння напружанасці з паўночнымі суседзямі спрычыніўся і сам Лукашенка. У 2021 годзе рэжым зарганізаваў кантраляваную плынь мігрантаў, спачатку да мяжы з Польшай, а затым і з балтыйскімі краінамі. Гэта прымусіла нашых суседзяў адгарадзіцца ад Беларусі плотам і закрыць частку памежных пераходаў. Неаднойчы рэжым пагражаў вайсковай агрэсіяй. Ёсць пэўная напружанасць паміж краінамі Беларуссю і Літвою, бо досыць прыязная Беларусь заняла бок Расіі ў вайне супраць Украіны. А Расія публічна абвесціла НАТО ворагам. Беларусь таксама да гэтага далучылася. Атрымоўваецца НАТО вораг, а мы частка НАТО. І калі казаць паміж радкоў, мы адчуваем стан вайны. Прынамсі, у нейкай ступені. Вядома, гэта адбілася на стаўленні да беларусаў. Тая ж Літва ўзмацніла правяранні нашых суайчыннікаў і зрабіла больш жорсткую працэдуру легалізацыі. Падобна гэтым і хочуць скарыстацца замоўцы нападаў. І дзеюць яны досыць адкрыта. Выданню «Наша Ніва» ўдалося знайсці, прынамсі, 2 акаунты ў тэлеграм-каналах дыяспараў, якія размяшчалі прапановы пра разавае падпрацоўванне. Нашыя калегі звязаліся з карыстальнікам пад нікнеймам Алекс060580, які прысутнічае акурат у літоўскіх суполках. У ліставанні ён запрапанаваў журналістам зрабіць графіці ў Вільні і здымак паркінгу Дэпартаменту дзяржаўнай бяспекі Літвы. Шукаў умоўны Алекс падрадчыка і акурат напярэдадні нападу на прастору кропка. Ці ўдалося вандалам і прапагандыстам унесці разлад паміж беларусамі і літоўцамі, пытаемся на віленскіх вуліцах. Может интегрироваться в нашу страну. Вы же видите, какая страна в Беларуси и какая там жизнь. Уму непостижимо, что это такое творится вообще, понимаете? Нормальные люди не будут так делать. Беларусы абралі, чаго яны хочуць у сваёй краіне. І калі не згодныя з тым, што адбываецца, маюць паказаць гэта. І паказваць мацней, чымся яны робяць гэта цяпер. Если такое происходит, это нехорошо. Я считаю, что если люди живут, соблюдают законы, приносят какую-то пользу, так нельзя с ними так обращаться. Пацярпелыя прасторы пакрысе аднаўляюцца. Адныя сваімі сіламі, іншыя пры дапамозе беларускай супольнасці. Гэтак прасторы кропка паступіла столькі ахвяраванняў, што ўладальнікі здолелі ўкласціся ў развіццё крамы. Дзякуючы вам, даражэнькі, і мы можам зараз зрабіць гэтую шыльду звонку над дзвярымі. Да падтрымання запрашае кавярня «Карчма 1863». Звяртаемся да беларускай супольнасці, калі ласка, падтрымлівайце нас, бо жыве вечна. Ох, прыходзьце на чаёк, на гарбату. Шыкова, шановы бачыце. Нашы паўсюль людзі. Марыля Дахуцька, Белсад. Яшчэ адна тэма. Каля 1,5 мільёна асобаў штогод паміраюць ад цукровага дыябету. Сведчаць дадзеныя Сусветнай арганізацыі аховы здароўя. Праблема актуальная, на жаль, і для нашай краіны. Колькасць хворых апошнім часам значна расце. У чым прычыны гэтай трывожнай тэндэнцыі, як захаваць здароўе? Кацярына Гардзеева. Амаль палова шклянкі. Столькі цукру звычайны беларус ужывае штодня. Паказчык удвая перавышае норму, рэкамендаваную Сусветнай арганізацыяй аховы здароўя. Аднак гэткая любоў да салодкага небяспечная. З 2010 года колькасць інсуліназалежных людзей у нашай краіне павялічылася больш, чым у 2,5 разы. Са 150 да 400 тысяч.
Толькі ў нашай сталіцы штогод выяўляюць каля 7,5 тысяч новых выпадкаў цукровага дыябету. Сёння з гэтым дыягназам жыве кожны 20-ы дарослы менчук. Існуе два типа так званых цукровага дыябета, першы і другі. Другі тип, ён больш так распаўсюджаны, гэта характэрна для дарослых. І развіваецца, так, як правіла, пасля 30 нават уже. Трапляюць у групу рызыкі аматары выпечкі, чыпсаў і іншых смачняшак, якімі зручна хутка перакусіць падчас працоўнага дня. Питание оказывает прямое влияние на уровень сахара в крови и на риски, связанные с диабетом. Разделяют углеводы на простые и сложные. Так вот, если в рационе человека много простых углеводов на постоянной основе, это приводит к частым скачкам инсулина, что со временем снижает чувствительность к нему и увеличивает риск развития сахарного диабета второго типа. Харчовыя звычкі беларусаў увогуле далёкія ад здаровых. Гэтак, паводле Акадэміі навук, у год сярэдні грамадзянін спажывае 98 кілаграмаў мяса, 238 кілаграмаў малочкі, 161 кілаграм бульбы, 78 кілаграмаў хлебных прадуктаў і 26 дзясяткаў яек. Каб падсмажыць харчы, мы выкарыстоўваем прыкладна 18 кілаграмаў алею. Канешне, гэта разлік на ўсіх грамадзянаў, ад немаўлятаў да асобаў у самым паважаным веку. Цукру ж з'ядаем каля 40 кілаграмаў і нават не заўважаем гэтага. Ён ёсць у хлебе, газіроўцы і нават карысных ёгуртах. У якіх харчах яшчэ хаваецца белы парашок, запыталіся ў папулярызатарцы здаровага ладу жыцця Надзеі Дамкоўскай. Надзея, з якімі харчамі нам трэба быць асцярожнымі? Быстрые завтраки и хлопья для завтраков, потому как чаще всего они преподносятся как фитнес, просто потому что, скорее всего, там в составе будет какая-нибудь пищевая добавка, либо мука, либо будет сказано, что это какая-либо гранола, сделанная из здоровых пшеничных ингредиентов и тому подобное. Но за этим кроется маркетинг. Мы должны понимать, опять же, что правило номер 1 – смотреть состав. Если в составе сказано, что сахар, все, что касается сахара, либо количество углеводов быстрых больше, чем количество углеводов медленных, то это блюдо уже будет нести больше вреда, чем пользы. Натуральна, з гэткую звыклую для беларусаў дыетаю захаваць стройнасць амаль немагчыма. Лішняя вага таксама істотна павышае рызыку захварэць. Гэтак акружнасць таліі больш за 80 сантыметраў у жанчын і 102 сантыметраў у мужчынаў трывожны сігнал, каб спраўдзіць узровень цукру ў крыві. Аднак хвароба мае і іншыя сімптомы. Подвышенный аппетит, таксама подвышенная колькость мочи, появляются такие ранки, разные язвочки, не гоятся долго, не заживают. Паводле ВОЗ, ледзь не кожны другі пацыент ігнаруе гэткія сімптомы, пакуль іх стан не становіцца крытычным. Тым часам дыябет істотна скарачае працягласць жыцця, а лячыць захворванне ў Беларусі складана, асабліва апошнімі гадамі. До 2020 года проблем не было, бо фінансаванне ішло з боку міжнародных арганізацый з дапамогай Еўразвяза і інсуліны, і сродкі контроля цукру в крыві, глікометры і так далее. Але апошні час гэта ўсё. Не папоўніць статыстыку хворых дапаможа перагляд харчовых звычак. Вядома, што ў сталым узросце мяняць харчовыя звычкі дастаткова складана. А ці ёсць лайфхакі, якія дапамогуць прасцей перайсці да здаровага ладу жыцця? Первый совет, который можно было бы применить, и уже сегодня применить для того, чтобы перестать так сильно нуждаться в сладком, это объятия. Обнимайтесь с близкими, проводите больше времени в комфортных для вас условиях, общайтесь с близкими людьми, получайте эту контактность, которая заменит необходимость в замене сладкого. А вторая важная привычка – это думайте о том, кем вы хотели бы быть, и помните о том, что все, что вы вкладываете в пищу, это ваш организм. И большинство влияния как раз-таки на тело, на здоровье, оно оказывается именно с помощью пищи, даже не с помощью активности, даже не с помощью фитнеса. Дыетологи рэкамендуюць таксама ісці маленькімі крокамі. Напрыклад, замяніць звычайныя цукеркі больш якасным шакаладам. Цукар не вораг, калі ўжываць яго разумна. Замяніце газіроўку вадой з цытрынаю, перакусвайце садавінай замест булачак, дадайце ў свой дзень больш руху. І ваш арганізм скажа дзякуй. Кацярына Гардзеева, Белсат.
не згубіць сябе ў вымушанай эміграцыі. Гэта выклік для сотняў тысяч беларусаў. А яшчэ дапамагаць іншым сапраўды годна. На гэтым тыдні мой калега Владзіслаў Корсак пабываў на экскурсіі «Беларуская Варшава». Праводзіць яе наш суайчыннік Юрась Кушынаў. Маладзён, гісторык па адукацыі, а ў Беларусі працаваў у музеі Вялікай Айчыннай вайны. Потым у музеі грошай, пазней распрацоўваў і праводзіў свае аўтарскія экскурсіі. Цяпер, як і мноства таленавітых беларусаў, вымушаны займацца любімай справай ужо ў іншай краіне. І вельмі паспяхова. Не менш за 113 тысяч чалавек. Столькі беларусаў пасля 2020 года эмігравала толькі ў Польшу. Такую лічбу прыводзяць мясцовыя службы на пачатак году. Сярод іх і наш сённяшні герой Юрась Кушынаў. Прывітанне, Юрась. Юрась у восень 2022 быў вымушаны пакінуць Беларусь праз пагрозу палітычнага пераследу. Ужо праз некалькі месяцаў ён пачаў праводзіць экскурсіі «Беларуская Варшава». Спачатку выключна для суайчыннікаў, але ўжо ў хуткім часе праз цікавыя і незвычайныя фарматы да іх пачалі далучацца і ўкраінцы, ды нават самыя палякі. Юрась, распавядзі, колькі ўвогуле ў гэтай Варшаве, ў польскай сталіцы беларускага? Ці ёсць тут на што паглядзець беларусам? Ну, насамрэч дастаткова. Апроч разнастайных палацаў, якія належалі магнатам з тэрыторыі Беларусі, яны прыязджалі ў Варшаву на сойме, гэта быў галоўны горад, тут большасць соймаў прайшло. Гэта ёсць мясціны, звязаныя з рознымі грамадскімі палітычнымі дзеячамі, з пісьменнікамі, з кампазітарамі. Так ці інакш, все-таки мы суседзі і жылі доўгі час у адной дзяржаве, таму месцаў тут выстачае. Ну і плюс яшчэ адзін важны чыннік, напрыклад, у кантэксце паўстання Каліноўскага, паўстанцам з тэрыторыі Беларусі па амністыі забаранялі вяртацца ў Беларусь, і многія асядалі ў Польшы, у тым ліку ў Варшаве. Пляцоўка прысвечана героям паўстання 53-го года. Роман Траугут, вось яго выява. Першая экскурсія, яна стала такім маім дэбютам. Таксама гэта была моя спроба неяк тут аб'яднаць беларусаў, знайсці беларусаў, каб яны праз маю экскурсію, мабыць, знайшліся, і дапамагчы ім пабачыць Варшаву з новага пункту гледжання. То бок такого з беларускага. То бок твае экскурсіі гэта яшчэ такія інтэграцыйныя сустрэчы ў нейкім. Таму што мы разумеем, як цяжка, асабліва новым людзям, якія толькі пераехалі, інтэгравацца, знайсці сябе. Так, гэта было нечакана, я гэта не планаваў, не думаў, але як бачу з уласнага досведу, што гэта так ёсць. А якія-небудзь фідбэкі на гэты конт табе паступалі? Можа, хтосьці аддзячыў табе неяк, напісаў нешта, што вось, дзякуй, на твою экскурсію там пазнаёміўся са сваёй будучай жонкай ці мужам там. Не, такога не было яшчэ, вось. Але я бачу гэта наўпрост, калі на экскурсіях людзі нават тыя, хто быў знаёмы ў Беларусі і потым не ведалі, ці так не маглі сутыкнуцца тут, і вось раз экскурсія стала такім чыннікам, дзе яны зноў знайшліся. Таксама гэта вельмі-вельмі прыемна. Скажы, калі ласка, вось канкрэтней пра гэтыя фарматы. Я ведаю, што і некая там вінная экскурсія, і экскурсія па крымінальнай Варшаве. Як гэта да цябе прыйшло? Тут пазнаёміўся я з Віталем Празаровічам, цудоўны вінны сомелье, таксама, які займаецца івентамі віннымі, і мы з ім як бы так сябраваліся, і часам ладзім такія сумесныя імпрэзы, на якіх адна частка гэта экскурсійная, другая частка гэта дэгустацыя з расказамі, з расповедам, і яны вельмі гарманічна спалучаюцца. Мы з вами пачнем сёння з мафіі, а потым працягнем вінным покерам. Ну і плюс ад людзей яны ствараюць попыт, яны закідваюць часам такія прапановы, а вось у вас ёсць экскурсія такая ці такая. І такім чынам, напрыклад, з'явілася экскурсія вось крымінальная Варшава. Так, яны разам у калабарацыі зноў з Віталём мы так вось прадумалі экскурсія па мясцінах, якія звязаны з нейкімі злачынцамі, забойцамі, там маніякамі. Яна вельмі спецыфічная, але людзям цікава.
паступова, мабыць, там 1,5 гады таму, там год таму пачалі прыходзіць толькі беларусы, яшчэ, напрыклад, украінцы, якія дазнаюцца пра гэтай экскурсіі, в асноўным пра сацыяльныя сеткі. А яшчэ пазней трохі, вось там, мабыць, паўгады таму прыйшла пара, там жанчына была беларуска, муж ейны быў паляк. Вось потым яшчэ прыйшла жанчына полька. І недавно таксама па Саскай кэмпе была экскурсія, было 2 хлопцы палякі. Бок гэта таксама вельмі мне цікава, яны між сабой па-польску размаўлялі, гаварылі, што мы добра не ведаем беларускай, але ўсё разумеем. Я з Києва. Сьогодні ось вдалося відвідати таку екскурсію цікаву. Я з Києва. Сьогодні ось удалося наведати таку екскурсію цікавую. Мене запросили знайомыя, нечакана было. Сама я ніколі не звярнула б увагі на некаторыя месцы, і некаторыя гістарычныя постаці былі пададзеныя так, што хочацца яшчэ раз паглыбіцца ў гэтую гісторыю, больш даведацца. Сапраўды вельмі пераплеценае мінулае ў нашых краінаў. Вялікі дзякуй. Дуже дякую. Гэта дзяўчыны, назва на вуліцы Эміліі Плятар. Гэта паўстанне Каліновскага, лістападаўскае паўстанне. Такая вось літвінка, якая дуже добра ведала беларускую мову, любіла нацыянальны строй. Мне казалось, что я белорусскую историю там неплохо знаю, я несколько книжек по ней прочитал, но я для себя очень много открыл нового, именно тех вещей, которые говорят о пересечении как раз белорусских и украинских путей на территории Варшавы. Здесь очень много проходило событий, без которых невозможно понимать современную политическую историю и Украины, и Беларуси. И как раз такая прогулка в такой легкой форме, в доступной очень форме, помогает не только эту историю прочувствовать, но стать ее тоже, может быть, исполнителем позднее. Саркофаг чорний, на яким є просто 2 слова «серце» Костюшки, був зміщений у капліці замкової Варшавського королівського замку. Беларускія імёны, з которыми звязаныя гісторыя Варшавы таксама. Хіба найбольш вядомыя, якіх можна учуць на той же моей экскурсіі, так, это вось Станіслав Манюшка, кампазітар слаўны, музыка, родам з Беларусі, з-пад Смілавічаў. Гэта Тадеуш Касцюшка, гэта Ромуальд Траугут, гэта Адам Міцкевіч. Вось, то бок такіх славутых імёнаў хапае, якія з аднаго боку з'яўляюцца беларусамі, а з іншага боку яднаюць нашыя культуры. Што, на твою думку, вось твои экскурсіі даюць як тым, хто нядаўна пераехаў у польскую сталіцу, Польшу, так і тым, хто ўжо жыве тут стала? Калі людзі толькі пераязджаюць у Польшу, то яны яшчэ могуць блага ведаць польскую мову. Так, это важны момант даведацца пра горад на зразумелай мове. Я стараюся раскрыць спецыфіку месца і спецыфіку горада, каб чалавек смог яго адчуць. Я сам спрабую, яшчэ да канца не адчу, но спрабую імкнуся адчуць і дапамагчы людзям і беларусам, сваім суайчыннікам, сваім землякам таксама. Я ж адзін з іх, я ж таксама беларус. Да, усе мы тут беларусы, я спрабую ім дапамагчы ў гэтым, як я магу. Людзі, якія прыходзяць на гэтую экскурсію, яны датыкаюцца да тых месцін, якія таксама іх праводзяць такой сцежачкай у Беларусь. Ты сітуацыі, калі ты не можаш трапіць на радзіму, гэта такія невялічкія пункты дапамогі табе будуць. Распавядзі, калі ласка, пра свае планы. Па-першае, я вырашыў пачаць рыхтаваць экскурсіі па-за Варшавай. І першы такі пункт, гэта будзе такое мястэчка Канстанціна-Езёрна. Дуже прыгожае, маляўнейшае, недалёка ад Варшавы. І яшчэ планую взяць Казімяш і Лодзь, каб таксама туды вывозіць беларусы, усіх зацікаўленых ужо па-за Варшавай. Ну і яшчэ планую развіваць уласныя курсы. Я распрацаваў невялічкага фармату такія лекцыі, прысвечаныя беларускай лацінцы і беларускаму класічнаму правапісу, якім я больш-менш цямлю і з пункту гледжання гісторыка як бы распавядае людзям. Дзякуй табе вялікі, мне было сапраўды цікава сёння прайсціся з табой па Варшаве. Таксама знайшоў для сябе нямала новых фактаў, цікавых з нашых гісторый і то, як яна пераплетаецца з беларускай і з украінскай. Я зычу табе поспехаў і абавязкова буду яшчэ прыходзіць да цябе на экскурсіі. Дзякуй вялікі, было вельмі прыемна.
Такі быў гэты тыдзень, а ўжо на наступным 1000 дзён поўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны. І Варшава зробіцца галоўнаю пляцоўкаю на шляху да мірных перамоваў, анансаваў польскі міністр замежных справаў Радослаў Сікорскі. Гэта ў Варшаве, кажа ён, адбудуцца найважнейшыя размовы пра вайну ва ўкраіне. На наступным тыдні будуць прымаць сустрэчу ў фармаце ваймарскага трыкутніка плюс. На гэтыя перамовы прыбудуць міністры замежных справаў Нямецчыны і Францыі, а таксама Украіны. Будзе і кіраўніца еўрапейскай дыпламатыі. Відавочна, што размовы пра мір ідуць, аднак на якіх умовах? Тэма, як вядома, выйшла зноў у публічную прастору пасля тэлефанавання канцлера Нямецчыны Оляфа Шольца Владзіміру Пуціну. Крамлёўскі людаед праспяваў старую песню і гатовы размаўляць на сваіх умовах. А гэта б азначала самыя страты для Украіны, як тэрыторыяў, гэтак і будучых гарантыяў бяспекі. Ну і польскі міністр замежных справаў кажа пра згоду Берліну і Варшавы, што нельга гаварыць пра Украіну без Украіны. Толькі самое тэлефанаванне Шольца адбылося без згоды Кіева. Прэзідэнт Владзімір Зеленскі мяркуе, што гэта толькі выводзіць Крэмль з ізаляцыі і быў супраць званка. Гэта дыпламатычныя размовы, а рэальнасць? Што рабіць Украіне, калі яе папросту пазбавяць і без таго не найлепшай заходняй дапамогі? Аддаць Пуціну частку тэрыторыяў? І атрымліваецца, што ён пераможца. А з другога боку, што значыць аддаць? Неяк ні адна з гэтых дзяржаваў не разважае, каб аддаць кавалак сваіх земляў. Што рабіць? Абяцаць, што Украіна не будзе імкнуцца ў НАТО? То гэтага Пуцін і патрабуе з самога пачатку. І чаму ён тут павінен увогуле вырашаць? Паверыць у заходнія гарантыі бяспекі? Але ж яны не працуюць яшчэ згодна з будапешцкім мемарандумам, калі Масква анексавала Крым у 2014 годзе. Заходнія гаранты не рынуліся бараніць незалежнасць Украіны, а толькі тады занепакоіліся. Гэтага было мала, і тады на сцэну выйшаў Лукашенко-міратворац. Ангела Меркель і Франсуа Алянд наведалі беларускую сталіцу, ды падпісалі разам з Владзімірам Пуціным і Пятром Парашэнкам Менскае мірнае пагадненне ў лютым 2015-го. І што з гэтага? Частка Донбасу заставалася акупаваную. Крым заставаўся анексаваным. На захадзе супакоіліся з замарожаным канфліктам, а ў лютым 2022-го расійскія акупанты з боку Беларусі пачалі поўнамаштабнае ўварванне ва ўкраіну. І як пасля гэтага верыць Пуціну і ягонаму хаўрусніку Лукашэнку? Пытанне рытарычнае, а доказам сённяшні масаваны абстрэл Украіны своеасаблівы адказ на размову з Шольцам. І найлепш усё разумее Украіна, якая ў гэтай гісторыі толькі нясе страты, і паколькі да Лукашэнкі даверу няма, міратворчаю сталіцаю паспрабуе зрабіцца Варшава. Радослаў Сікорскі дадае: Расія мае дастаткова тэрыторыяў і не мае патрэбы заваёўваць земляў суседзяў. Няхай забірае сваё войска ў Расію. Чаму мусіць паслухаць, калі ўжо больш за 10 гадоў тэрарызуе Украіну? А можа рэч у палітычных зменах у ЗША і Еўропа спрабуе быць першым міратворцам? Толькі ці не атрымліваецца, што уся сіла захаду тут рассыпаецца ў прах перад страхам, які напускае Пуцін? Саступіць, даць яму перадышку, каб ён акрыяў і ударыў ізноў. Ці можна з забойцам, які вас атакуе з ножом, быць ветлівым? Еўропа спрабуе, Украіна атрымлівае па галаве. Трэба хутчэй дзеяць хутка і радыкальна. Ці адбудзецца гэта ў Варшаве на наступным тыдні? Будзем сачыць. Сергей Падсасонны. Да сустрэчы ў эфіры.